дар владимирдзімир жыве ў кватэры, якой атрымала ягоная маці яшчэ напрыканцы 80тых. Увесь гэты час у сям'і нават не задумваліся прыватызацыі, жытло ёсць і добра, А сёння на прыватызацыю ўжо не хапае грошай. Когда это было бясплат, практическито не могцьццаймацца, не падумаў об этом прыватызаваць кватэру спадаруладдзіміру патрэбна каля 100 мільёнаў беларускіх рублёў. Прыватызацыя магла б пачакаць, калі б не новы жыллёвы кодэкс, згодна з папярэдняю інфармацыя хутка закарыстанне дзяржаўным жытлом з беларусаў будуць браць аэндную плату, колькі невядома. Вось яны дамы пабудаваныя ў савецкія часы. менавіта тут яшчэ ёсць дзяржаўныя кватэры. Дарэчы толькі ў жніўні прыватызацыя падаражэла на 30 адсоткаў і рост коштаў працягваецца. Падчас крызісу тотальны рост коштаў закрануў і прыватызацыю. Калі да красавіка кошты раслі прыкладна на 5-10 адсоткаў, штогод, то спачатку гэтага года прыватызацыя падаражала амаль удвая. Б беларусы імкнуцца як мага хутчэй прыватызаваць свае кватэры за апошнія 15 гадоў колькасць дзяржаўных кватэраў значна зменшылася з 65 мільёнаў квадратных метраў агульнай плошчы до да 33 мільёнаў цяпер дзяржаўную застаецца шостста частка ўсяго жыллёвага фонда каб прыватызаваць кватэру трэба звярнуцца з заявы у выканаўчы камітэт свайго раёну атрымаць пісьмовую згоду ўсіх уласнікаў жытла і праз месяц атрымаць засведчаную заяву ды разлічыцца на сам оценночную стоимость мы обязаны выплатить либо сразу же, либо есть возможность рассрочки. это в течение Сарака лет можна выплаціць поўную стоимостьць на необходимоа 10 поўнай стоймасці заплаціць сразу жа. Майце на ўвазе, што прыватызаваць нельгаслужовае жытло пакою ў інтэрнаце, кватэру ў вайсковым гарадку ці жытло ў доме, дзе адбываецца капітальны рамонт. Пэўныя катэгорыі грамадзянаў маюць і ільготы на прыватызацыю, напрыклад, пенсіяеры ды да інваліды блема с паходжаннем ці обменам кватэры узнікае не толькі у жыхароў дзяржаўнага жытла святла нажыве ў кааператыўнай кватэры ейная сям'я выплаціла поўны кошты жытла але дагэтуль не оформілісябе як уласнікаў фактычна святла на влодае не кватэрыю а паем у кааператыве а такі расклад пакупнікоў не цікавіць чтобы оформить квартиру на нас мы должны прийти председателю кааперву взять справку о том что мы полностью выплатили деньги за этот пай и пойти БRT і аформіць на нас квартиру. Калі б сям'я святлана аформіла кватэру адразу, сёння б ім не давялося плацііць каля 200 тысяч рублёў за рэгістрацыю кватэру бюро тэхнічнай інвентарызацыі. Тое ж і з прыватызацыі, Ч хутчэй вы ззомецеся гэтым пытанням, тым меншую суму давядзецца плаціць і тым больш вы зэканоміце.